зеленая трава. Реклама на радио «Столица». Здравствуйте, с вами чемпионка мира по плаванию Александра Герасименя. В жаркие деньки все вы поспешите на водоемы, но помните, не стоит входить в воду в нетрезвом состоянии, далеко заплывать, если вы недостаточно уверены в себе, а также не оставляйте детей одних без присмотра. Тогда ваш отдых будет безопасным. Я соблюдаю правила поведения на воде. МЧС напоминает, ваша безопасность в ваших руках. Телефон рекламной службы 017-389-60-78. А зараз про надвор'я, про то, яким яно чакаецца ў бліжэйшыя, не толькі бліжэйшыя суткі, нам па тэлефоне перад эфірам расказаў сіноптык Рэспубліканскага гідраметэацэнтра Уладзімір Каляда. Добры вечар. Сёння ва ўрачысты святочны дзень надвор'я не падвяло. Якраз у цэнтральных раёнах рэспублікі ападкаў не адзначаецца, а невялікія кароткачасовыя дажджы прайшлі ў паўночна-заходніх і ў паўднёва-ўсходніх раёнах краіны. Температура паветра ў сярэдзіне дня вагалася ад 18 да 23 градусаў цяпла. Канешне, для ліпеня гэта халаднавата.